12 чэрвеня, серада, Белсат Зум и Виталь Бабин разом с вами. Вітаю и сегодня у нас. Войны не хочуць, але беларусаў да яе рыхтуюць. Ініцыятыва Белпол паведаміла пра дакумент, што пралівае святло на планы рэжыму. Дэпартавалі з Польшчы, але прыйшоў з Беларусі. Дмітрый Смактунович, які больш за сотні правёў на нейтральнай паласе беларуска-польскай мяжы, вярнуўся на радзіму. Праладны саюз пісьменнікаў хоча выдаць збор твораў Лукашэнкі. Хто будзе чытаць кнігі дыктатара, ды якую вартасць яны будуць мець? Будаванне акопаў, траншэяў, дырыхтавання населеных пунктаў да абароны. Ініцыятыва Белпол паведаміла праекце установы, што рэгламентуе, як сцвярджаецца, добраахвотны ўдзел беларусаў у выкананні працаў абароннага характару у мірны час. З намі на сувязі прадстаўнік ініцыятывы Белпол Владимир Жыгар. Владимир, вітаю вас. Як лічыце, што можна распавесці пра гэтую пастанову, пра што там уласна ідзе гаворка? Ну, по информации, которую мы получили, недавно Мингорисполком, облсполком и иные государственные органы Беларуси на согласование получили проект постановления так называемого Совета министров, регламентирующий добровольное участие граждан в выполнении работ оборонного характера в мирное время. Там перечисляется ряд таких моментов, но основные — это устройство траншей, окопов, мероприятия по оборудованию оборонительных рубежей, до оборудования помещений, выделенных войсковым частям, и там много-много чего. И таким образом режим хочет своего рода так узаконить в Беларуси некий российский вариант так называемого СВО, когда война официально не объявлена, время якобы все мирное, но боевые действия в то же время ведутся. А ці не падаецца вам, што гэта проста звязана з нейкімі расійска-беларускімі сумеснымі вучэннямі альбо з трэніроўкамі так званага апалчэння і не можа наўпрост сведчыць пра тое, што рэжым рыхтуецца да вайны? Ну, скажем так, по нашему мнению, режим Лукашенко, он готовится к различным вариантам, которые могут быть в будущем. И он фактически формирует такую нормативно-правовую базу для одного из ответвлений такого развития событий. Потому что есть много таких, скажем так, негативных моментов, которые мы в том числе передавали и независимым СМИ, которые публиковали сами. Например, как подготовка, проверка бомбоубежищ на территории Минска, привлечение к воинской службе иностранцев, определенные ограничения по выезду граждан, которые подлежат, которые стоят на воинском учете во время, когда идет призыв. И недавно мы передавали, опять-таки, Белсату информацию о миграционной политике. То есть, по большому счету, это все можно рассматривать как такие звенья одной цепи, а эту цепь можно рассматривать как один из возможных вариантов развития событий, чтобы если вдруг что-то, то для вертикали лукашенковской это не было каким-то удивлением, каким-то шоком. Она работает достаточно примитивно, по таким достаточно простым лекалам, чтобы сразу же был, скажем, документ, где было написано, куда идти, где копать и что делать. На ваш погляд, кого в первую чергу могут притягнуть до выполнения таких працаў? По большому счету это вообще касается всех. И то, что там добровольцами уже называются даже дети от 16 лет, подростки, точнее, от 16 лет и старше, это говорит на самом деле о многом. То же самое, как о многом говорит и как нам опять-таки передали эту информацию, что будет даже размер оплаты труда, то есть 15 рублей в день. Это все, конечно, показывает о достаточно серьезном таком подходе в формировании вот такой нормативно-правовой базы для такого развития событий. Добраахвотна гэта значыць, людзі могуць адмовіцца ад такіх працаў ці як? Когда мы говорим про Беларусь, то добровольно-принудительно, естественно. Никто не может отказаться, а если он откажется, то, естественно, в режиме, в условиях нынешней Беларуси это будет для человека иметь, естественно, такие серьезные последствия. Ну, в Беларуси что такое добровольное? В Беларуси не существует такого добровольного, там все недобровольно. На ваш погляд, кого в першую чергу могуць зацікавіць удзел у такіх мерапрыемствах? Все-таки 15 рублёў гэта не такая великая сумма, тым не менш гэтая праца можа быць аплочанай. В принципе, это, как я уже сказал, это будет касаться, если, не дай бог, что-то, то это будет касаться всех. И здесь важно даже не так
То, что 15 рублей в день, это по большому счету даже по нынешним меркам, это, конечно, копейки. Неизвестно, что это будет там условно через полгода или через год. Яшчэ пытанне адносна таго, калі ўласна гэтую пастанову могуць апублікаваць, апублічыць яе. На ваш погляд, у тым ліку гэта можа адбыцца бліжэйшымі 2-3 тыднямі. Чаму менавіта? Ну, нам так передали эту информацию. То есть нам передали ее именно вот с такой, скажем так, пометкой о том, что именно это постановление должно быть принято в течение ближайших 2-3 недель. Якім чынам, на ваш погляд, таксама у прапагандзе будуць абыгрываць гэтую тэму? Як будуць прадстаўляць людзям неабходнасць удзелу ў такіх мерапрыемствах? Ну, пропаганда постоянно нагнетает обстановку. Она постоянно рассказывает о том, что вокруг нашей страны враги, постоянно задерживают каких-то диверсантов. Сейчас рассказывают про каких-то школьников, которые тут готовили неизвестно что в Беларуси. То есть, в принципе, это все ложится вот такое одно. Это очередное звено вот такой цепи. И пропаганде, в принципе, в контексте того, как она подогревает эту вот ситуацию, это будет объяснить достаточно легко, потому что, опять-таки, вокруг нас враги. И мы должны быть готовы к любому повороту, то есть событий, и должны будем реагировать, и, в принципе, это нормально. Но, опять-таки, едва ли это можно назвать нормально. Як лічыце, ці гэтая пастанова нейкім чынам можа быць звязаная з мігранцкім крызісам, ввогуле з падзеямі на беларуска-польскай мяжы? Ну, мы прямо это, естественно, не увязываем, потому что мигрантский кризис – это, скажем так, один кейс, это попытка давления режима Лукашенко, режима Путина на Европу, это попытка, опять-таки, доставить, по нашему мнению, на территорию Европейского Союза лиц, которые могут потом использоваться в различного рода таких диверсионных операциях, и прямо это увязывать, по нашему мнению, не стоит. Владимир, дзякуй вялікі за размову. Дякую вам. Владимир Жыгар, прадстаўнік ініцыятывы «Белполз», быў з намі на відэасувязі. З Польшчы наўпрост на беларускую мяжу дэпартавалі Дмітрыя Смактуновіча за парушэнне правілаў перабывання ў еўразвязе. Беларусь, якому на радзіме нібыта пагражае палітычны пераслед, правёў у нейтральнай зоне некалькі гадзінаў, пасля чаго перайшоў на беларускі бок. Пра гэта паведаміла жонка Смактуновіча, але ёй супярэчаць польскія памежнікі. Разбіраемся ў няпростай гісторыі. Напярэдадні ў Беластоку паліцыянты спынілі беларуса для правярання дакументаў. Выявілася, што ягоны від на жыхарства літоўскі анулявалі. Польскіх дакументаў мужчына атрымаць не паспеў. Паводле жонкі Смактуновіча Наталлі, акурат таму яго дэпартавалі на беларускую мяжу. Польскія ж памежнікі кажуць, што Смактуновіч сам прыйшоў з боку Беларусі. Ён спрабаваў перайсці мяжу ў пункце Тэрэсполь пешшу і быў адпраўлены назад, бо гэты пераход дазволена перасякаць толькі на аўтамабілях. Я, Дмитрий Смактунович, нахожусь на пограничной зоне Тирасполь. Меня не пускают в Польшу обратно. Зрэшты, польскія ўлады маюць да Смактуновіча і іншыя прэтэнзіі. Летась Беларусь стаўся фігурантам крымінальнай справы аб арганізацыі незаконнай міграцыі. Тады ён актыўна супрацоўнічаў са следствам і дапамог затрымаць іншых датычных. Судзімасць мужчыны лічыцца пагашанай. Белсат паразмаўляў з жонкай Дмітрыя Смактуновіча, спадарняй Натальей. У него никаких нарушений на территории Евросоюза не было. Он работал с 2019 года водителем-дальнобойщиком. Он имел с 2019 года вид на жительство. Это был уже его второй вид на жительство. То есть он работал и потом продлил вид на жительство литовский. Никаких проблем не было. То есть ни штрафов, там аварий каких-то. В принципе, он был на хорошем счету в своей фирме. И его вот могли вызвать на работу раньше. Там он всегда готов был помочь. Да, на тот момент, когда ему аннулировали этот вид на жительство, как раз тогда ввелась вот эта кампания в отношении белорусов, которые хоть как-то имели отношение к структурам МВД, к вооруженным силам. Вот именно тогда это все и произошло. И то, что они пытаются там спихнуть, что это из-за дела с мигрантами, нет, судимость погашена, у него было условно, наверное, в течение года он ходил, отмечался в полицию, всегда четко по часам штраф он оплатил. Все документы на руках о том, что судимость погашена, и как бы к нему никаких претензий нет. А потом вскрывается, что, оказывается, он работает нелегально, живет нелегально. И для нас, если честно, это было шоком. Мы были уверены, что
вид на жительство работает. Как такой бред можно комментировать? Какой с территории Беларуси? Поверьте, если бы не вот эта ситуация, он бы туда долго еще не поехал, он планировал, в принципе, туда не ездить. Ну, когда человек опасается за свою жизнь и здоровье, естественно, что он не поедет туда. Нет, нет. Естественно, сейчас в контексте данной ситуации каждая сторона будет комментировать так, как ей выгодно. Полякам выгодно что? Полякам выгодно комментировать, что он приперся вот такой вот нелегал с белорусской стороны, чтобы всех собак спустить на белорусскую сторону, правильно? Этот мост, как камень преткновения, скажем так, он на нем провел практически сутки, на этом мосту, по сути. В общем, все будут комментировать, как им выгодно. Он стоял твердо, он хотел стоять до конца. Если бы пришлось стоять 3 дня, он бы отстоял. Он очень упрямый, очень упрямый. Вот. Пусковым механизмом стало то, что польские пограничники принесли с собой баллон со слезоточивым газом огромный, который бьет на расстоянии 3-5 метров. И, значит, направили этот баллон с газом и сказали, что если там в ближайшее время он не сойдет с этого моста в сторону Беларуси, они распылят в него газ. Он какое-то время стоял, перешагнув через перила моста, вот когда люди хотят сброситься в реку, он стоял, тогда его не трогала ни одна сторона, ни та, ни та. Но как только он перелазил опять через перила, то его всячески начинали цеплять. Вот. Причем белорусская сторона была настроена лояльно, что типа мы тебя не обидим, пошли к нам. А поляки сначала просто отмалчивались, а потом вот начали достаточно так агрессивно себя вести. Положительные моменты связывали нас с поляками. А то, что произошло на границе, ни в какие рамки, конечно. Я понимаю, вот эта ситуация с убийством польского пограничника, она подогрела. Канферэнцыя да 90-годдзя Саюзу пісьменнікаў Беларусі ператварылася ў спаборніцтва на кампліменты ў адрас Лукашэнкі. Культурніцкія дзеячы прапаноўвалі прыняць дыктатара ў сябры арганізацыі, таксама наклікалі выдаць ягоную працу. Мы поназирали за этим действом. Почему я не могу иметь удовольствие подержать в руках томик, как Аврутина, как, я уже не говорю, Тома Николая Ивановича, томик нашего главы государства Александра Григорьевича. За 30 лет его выступление с трибуны Организации Объединенных Наций – это учебник для всего человечества. И вот возьмите последнее его выступление в Дубае на, по сути дела, программа на 3-е тысячелетие. Как должен жить человек и что нам угрожает? Сегодня потоки магнитные солнца влияют на здоровье человека, на технику. И как будто бы это нас не касается. И идет в это же время военные конфликты. На эти вопросы отвечает глава государства. И это первый серьезный вопрос. Почему у нас нет сегодня печатных трудов, хотя бы избранных главы государства? Учитывая его публицистическую деятельность, кроме того, что он глава государства, предлагаю принять, может, я имею на это право, не имею, но я предлагаю принять Александра Григорьевича в члены Союза писателей. Александр Григорьевич, ищите ту ручку, как я ему когда-то сказал. И давайте, пожалуйста, беритесь за книги, они очень нужны нашему народу. Про Лукашенко письменника поразмаўляем с философом Павлом Барковским с Патрапаевым. Вітаю вас. Добрый день. Як думаеце, чаму ўзнікла такая ініцыятыва у праўладным саюзе пісьменнікаў? Ці гэта адна з праяваў у тым ліку культа асобы? Так, я таксама думаю, што зараз мы назіраем, што узрастае культ асобы менавіта Александра Лукашенка ў Беларусі, таму што фактычна гэта адзіная скрэпа, да якой так ці інакш апелююць усе прыхільнікі аўтарытарнай формы кіравання ў гэтай краіне.
і відавочна, што мы зараз бачым паступовы сцэнарый туркменізацыі унутранага жыцця Беларусі і паступовага ўзрастання культа асобы. Ці на ваш погляд, ёсць у Лукашэнкі хоць якія-небудзь літаратурныя таленты, якія б маглі яго зрэалізаваць як пісьменніка ці мемуарыста? Зусім недавно ён прызнаўся, што калісьці цікавіўся вершаскладаннем і нават нейкія свае опусы насіў раённую газету, якія не былі ацэненыя па шчырасці рэдактарам гэтай структуры. Але насамрэч мы не можам з дакладнасцю быць упэўнены, што у яго ёсць нейкі збор твораў, бо тое, што прапануе зараз зрабіць прадстаўнік Саюза пісьменнікаў, гэта фактычна ўзяць выступы ці нейкія артыкулы, падпісаныя імём Александра Лукашэнкі, якія відавочна складаліся на 90% яго спічрайтарамі, і выдаць іх як нейкі збор твораў гэтага чалавека і такім чынам знайсці нейкую фармальную падставу для таго, каб зрабіць яго членам Саюза пісьменнікаў. Відавочна, калі гэта браць як навуковую публіцыстыку ці аналітыку, як гэта было прапанавана, тады па такой жа нагодзе можна прымаць у Саюз пісьменнікаў фактычна ўсю акадэмію навук. У свой час і Ленін, і Сталін, і Брэжнеў выдавалі свае зборнікі. Ведаем таксама, які лёс напаткаў гэтыя кнігі. На ваш погляд, які лёс можа чакаць вось такі збор твораў ці збор публіцыстыкі Лукашэнкі? Далёка хадзіць за прыкладамі не варта. Зноў-такі, калі ўзяць найбольш блізкі нам па часе прыклад таго ж Туркменістана, то там якраз яго першы прэзідэнт і дыктатар, вядомы Туркменбашы Ниязаў, быў якраз вядомы тым, што выдаў цэлых некалькі кніг з сваёй прозай і вершамі, а таксама вядомы ўсім туркменам зборнік Рухнама, які ўсе жыхары гэтай краіны мусілі ведаць і адказваць у якасці экзамена пры розных нагодах, нават для атрымання вадзіцельскага пасведчання. І ў гэтым сэнсе гэты твор быў вядомы кожнаму туркмену да тых часоў, пакуль не змяніўся сам вярхоўны кіраўнік краіны. Пасля таго, як да ўлады прыйшоў наступнік дыктатара, ён фактычна пачаў зварочваць культ асобы Туркменбашы, замяняючы яго уласным культам асобы. Таму відавочна, што можна ўвесці, канешне, нейкі збор выбраных твораў Александра Лукашэнкі ў якасці асобнай кніжкі. Можна нават зрабіць яе настольнай для кожнага студэнта краіне ці кожнага чыноўніка ў краіне, але, хутчэй за ўсё, гэты твор не перажыве свайго стваральніка. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Павел Баркоўскі, сузаснавальнік Інстытуту беларускай кнігі, філосаф, быў з намі на відэасувязі. У сацыяльных сетках разыходзіцца відэа пра небяспеку балотнага масіву Ельня. За некалькі секундаў твань зацягнула мужчыну па пояс. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў нагадвае, пры траплянні ў дрыгву не варта паддавацца паніцы і рэзка варушыцца. Трэба ўхапіцца за найбліжэйшыя кусты ці траву і паклікаць на дапамогу. Далей без каментара.
Гэта быў Белсат Зум, з вами быў Віталь Бабін. На гэтым у нас усе навіны. Ставім кропку, глядзіце нас у будні адразу пасля выдання аб'ектыву. Зычу спадарству добрага вечара.